Добрый день. Сёння ў менскай студыі радыё Свабода госці, якіх мы вельмі чакалі, за якіх разам з іншымі беларускімі журналістамі змагаліся. Гэта былі палітвязні, актывісты анархісцкага руху Ігор Аліневіч і Мікалай Дзядок. Яны выйшлі на волю ўсяго 2 дні таму, 22 жніўня, паводле указаў Александра Лукашэнкі аб памілаванні і пагадзіліся прыйсці да нас у студыю на размову пра парадкі ў беларускіх турмах, пра тое, што ўсё ж прымусіла Лукашэнку падпісаць гэты указ і пра агульную сітуацыю ў краіне, якой яна бачылася ім з вокнаў за кратамі і якой бачыцца цяпер на волі. Добрый дзень, Ігор. Здравствуйте. Добрый день. І Мікалай, рады вас бачыць. І зноў перадаць вам віншаванне ад нас усіх. Мы вельмі за вас перажывалі гэтыя гады. Дякую. Сапраўды паверце, што гэта было для нас таксама нейкае прафесійнае выпрабаванне. А зараз перайдзем да пытанняў. У меня першае пытанне да Мікалая Дзядка. Вось вы амаль 5 гадоў адбылі за кратамі. І подписали вы прошение, вы не подписали прошение о памілаванні, выйшлі на волю фактычна няскораным, так? Але чаму? Вот пытанне ў том, што гэта не першае ж такое вызваленне паводле указу Лукашэнкі аб памілаванні. Людзі выходзілі, падпісваючы гэтыя прашэнні, а потым уключаліся ў актыўную нейкую палітычную барацьбу, жыццё. То бок ніхто ў грамадстве іх за гэта не ўкараў. Чаму вы не падпісалі гэтыя прашэнні? Увогуле, ці прымушалі вас гэта рабіць? У якой форме прымушалі? Скажем так, не подписал прошение, потому что это была моя принциповая позиция. С самого початку я занял позицию на суде об том, что я не виноват и вины своей не признал. Тому было просто-напросто нелогично мне подписывать некое прошение, бо якой милости можно просить, коли ты не признал вину на суде. Это по-перше. Ну, а по-другое, конечно, мягко кажучи, не надто приемно просить об некой милости того, кто тебе посадил. У якой форме вас просили, примушали подписать это прошение? Такого, я вам скажу широ, менавіта примусу на подписание прошения не было. Один раз мне напрост пропоновали подписать это прошение в 2011 году. А все остальные разы это было только так, некими намеками, подсказками и так далее. И есть тот прессинг, який на меня оказывали, это худшее он был не от того, что я не пишу прошение о помиловании, а просто за то, что я анархист, за то, что политичный, скажем так. Игорь, у вас такая самая ситуация была, ці іншая? Ну, ситуация была очень похожа. Вот. Я бы только озвучил свою позицию в других терминах. Вот. То есть для меня было 2 причины, почему я не подписал прошение. Во-первых, это честь. Как анархист я не признаю государство, я не признаю его право сажать человека, соответственно, я не признаю его право миловать. Вот. То есть для меня это было последовательное выражение моих взглядов. Вот. И другая причина, которая где-то, может быть, даже была для меня важнее, мне неприемлемо просить пощады у того, кого я считаю своим врагом. Мы на волі разумелі так, што вас кідаюць у карцер, нейкія іншыя захады робяць, каб прымусіць гэта рабіць. Такого не было все ж. Просто приходили, приносили паперу, казали, ну подпиши. Нет, так нет. Твои проблемы. Нет, все было иначе. Предложение о подписании помилования выглядело в форме такого неформального диалога. А-ля будешь подписывать, не будешь, ну как знаешь. Вот. Мне предлагали подписать дважды. Вот. В 2012-2013 годах. Позже это было, как и у Николая, намеками, не изменил ли я свои позиции. Вот. На что я четко отвечал нет. Вось цягам гэтага году былі такія спробы зноў, бо тут же на грамадстве шла дыскусія пра тое, чаму Лукашенко не вызваляе, можа. Ён сам казаў, што ён не пішуць прашэнні, а былі меркаванні, што людзі просто
вот уперлись, не хочуць этого рабіць. Так ці не? Ну, шчыра кажучы, што датычыцца мяне, то апошні год ніякіх зменаў у стаўленні не было. Як да гэтага, так, груба кажучы, даўбілі, так сама і пасля гэтага. І ўсё да апошняга дня, да таго, як я вызваліўся, нічога не памянялася. Ніхто не прыходзіў, не казаў, падпішы. Якое было стаўленне, такое яно і засталося. Вот. Я хочу добавить следующее. Вот это мнение о том, что нас не подписывали указ о помиловании, потому что вот мы там стали в позу такую, я считаю, оно в корне ошибочно. Потому что цена неподписания прошения, лично в моем случае, оказалась почти 5 лет. Вот. И то есть, если, в 2011 году, как мы помним, ряд людей были освобождены без всяких подписей. Вот. Соответственно, я это оцениваю как жгучее желание сломать волю человека, растоптать как личность для удовлетворения каких-то, не знаю, наверное, садистских амбиций. До речі, вже каб не вертатися знову до цієї теми, а на вашу думку, ось, Ігор і Миколай, що ви думаєте, чому ось зараз, 2 дні тому, Лукашенко все ж таки підписав цей указ, і вас випустили, не глядячи на те, що ви не поставили свої підписи під цими прошеннями? Ну, асабіста маё меркаванне, што пэўна Лукашенку проста патрэбныя грошы, і таму што эканамічная сітуацыя значна пагоршылася ў апошнія месяцы і годы. Яму трэба неяк выраўніваць адносіны з Еўропай. Гэта па-першае, а па-другое, гэта, конечно, дыпламатычны ціск праз дыпламатычныя каналы з боку еўразвязу наконт таго, каб вызвалялі палітвязняў. То бок гэта спалучэнне двух фактараў, эканамічнага і дыпламатычнага. Першапачатковая, але, канешне ж, у пэўнай ступені мы можам тут толькі гадаць, бо усіх гэтых кулуарных гульняў мы не ведаем, і аб чым там яны дамовіліся наконт нас і нашага вызвалення таксама мы не ведаем. Ігор, як ви думаєте, підписання відбулося ўсё ж падчас выбарчай кампаніі, то есть сувязь паміж выбарамі відавочная? Связь, безусловно, есть, но я не решусь сказать точную причину. Вот я думаю, там действовал комплекс факторов, вот, ну, в том числе те, которые популярны в мнениях общества, а также, может быть, и те, о которых мы не знаем. Вот. Может быть, поступили очень выгодные предложения на неформальном уровне. Ну, когда-нибудь мы узнаем всю правду. А вы у турмах, у калоніях, где вы были, сустракали такие размовы? Ну, вас все равно отпустят. Куды вы падзенецеся? Вы ж палітвязні, вам лягчэй. Яшчэ хацеў дадаць, вяртаючыся да гэтага, што да таго пытання, на якое я ўжо адказаў, што, канешне, ніякага вызвалення не адбылося, калі б не нястомная праца усіх тых, хто нам дапамагаў. Гэта, перш за ўсё, канешне, нашы паплечнікі, анархісты, гэта праваабаронцы, людзі з апазіцыі, журналісты незалежныя і проста неабыякавыя людзі. Менавіта дзякуючы іх працы, барацьбе, таму што яны ўвесь час давілі на ўладу, і не давалі грамадству, прынамсі актыўнай яго частцы, забыць аб нас. Менавіта з-за гэтага стала магчымае і таксама наша вызваленне. А наконт вашага гэтага пытання, ну, не асабліва часта я чуў такія размовы, хутчэй некаторыя наадварот казалі, паказвалі, ну, так бы мовіць, пальцам казалі, ось гэта палітычна, уявіце, як ім цяжка, што іх будуць, проста кажучы, даўбіць і даўбіць да таго часу, пакуль яны не падпішуць прашэнне. То бок было нават дзесьці нейкае спачуванне, бо яны разумелі, ну, звычайны зэк разумее, што гэта угалоўнік просты, гэта адно, там, за нейкае крадзеж ці штосьці такое, а калі ўжо пашоў супраць улады, то гэтага чалавека будуць давіць да канца і будуць создаваць ему вельмі цяжкія умовы. Вось такія меркаванні. То бок прэсінг на палітычных вязняў у турмах, у калоніях, гэта норма. Это абсолютно все про норма. гэта ведаюць і все. Я хочу уточнить. Дело в том, что прессинг на осужденного в колониях – это вообще норма. А причина этого прессинга, она может быть различна.
в том числе и политический мотив. Вот. Также не исключаю, что по политическому мотиву кого-нибудь другого могут, наоборот, создавать ему комфортные условия, скажем, бывшим сотрудникам. Про былых супрацоўнікаў мы крыху пазней, а вось у меня есть заготовлена да вас пытанне такое асабістае. Вы ў турме пасля КДБ, пасля изолятару КДБ написали выдатную книгу, называется «Еду Магадан». Яна нас тут всех патрэсла. А потым маўчанне. Ну, мы разумеем, вы былі ў Новаполацку, калоніі, потым у Віцебску калоніі, то бок там іншыя умовы, да, магчыма, тое, што у вас выйшла першая кніга, яно адгукнулася, відаць, на вашым, так сказать, умовах утрымання ў калоніях. Тым не менш, ці будзе працяг, ці будзе другая кніга ўжо пра парадкі ў Новаполацку і Віцебску? Вы знаете, я не знаю, что будет завтра, потому что наше положение сейчас очень нестабильно. Вот. Много неясности. И будет ли у меня время заняться продолжением книги. Вот. Тем более, что у меня есть ряд других идей, которые я прорабатывал эти 5 лет. Так что все будет зависеть от времени и возможностей. То бок яшчэ ці варта ўвогуле губляць час вось на гэтыя турэмныя ўспаміны, да? Можа быць, ужо лепш забыть это, выкинуть з головы и жить дальше. Варто. Все-таки варто. Почему я должен выкидывать из своей жизни 5 лет? Почему я должен этого стыдиться? Почему общество не должно знать о том, что там происходит? Вось про то, что там отбывается. Вы сядзелі ў Віцебску, у калоніі знакамітай, дзе шмат розных былых чыноўнікаў, карупцыянераў, сілавікоў былых, так? Да. Что это за люди? Вот вы их бачили, мы бачили их ранее у кабинетах, так? Я бачу их еще у судах, а вы бачили уже у калонии, побач з іншими в'язнями. Что это за люди? Якими они там выглядают? Я был поражен тем, что в массе своей, за некоторыми исключениями, разумеется, эти люди малодушны. Вот. Как правило, они терпят нарушение своих прав, даже по сравнению со среднестатистическим осужденным. Вот. Они пытаются занять наиболее выгодные места. И все-таки есть в какой-то части такая солидарность, вот, между бывшими и небывшими сотрудниками. Все-таки в плане давления, в плане строгости соблюдения режима им несколько полегче. Привилеи какие-то, да? Нет, они формальные такие, да? Я не могу сказать, что у них там есть какие-то особенные привилегии, и это тоже меня поразило. То есть я ожидал увидеть разных там министров, ну, и людей такого уровня в совсем комфортабельных условиях. Нет. С большего они подчиняются общим требованиям режима, достаточно античеловеческого. Вот. Но опять, кстати, есть диапазон. Подчиняться больше, подчиняться меньше. То есть на них смотрят, стараются встретить сквозь рукава. Как правило, они не получают нарушений, к ним применяются все амнистии, замена режима на более мягкие, досрочное освобождение. Вот. За это они платят абсолютной лояльностью. Опять, кстати, за некоторым исключением. Есть среди них все-таки достойные люди в плане характера, духа. Вот. Вы сказали, что агульный их моральный уровень, ну, как бы ніжэй нават за моральный уровень звычайных вязняў. Ну, не выше, да, вы сказали? Я сказал именно не выше, потому что общий моральный уровень невысок. Так. Вот. Я хочу додать тогда до этого. Так у чым справа? Чаму такие люди патрэбныя беларускай дзяржаве на пасадах? Яны ж все пришли с кіраўніцтва. Я считаю, что малодушие – это то качество, которое необходимо для управления госаппаратом
чтобы он жил в страхе. На любого из чиновников, я уверен, существует компромат, который в нужный момент по различным причинам, в том числе, может быть, и политического характера, достается из полки и пускается в ход. Вот. То есть иногда все-таки случается, что какой-либо чиновник озвучивает свою позицию, которая идет вразрез с линией партии, и тогда его, как в зоне говорят, отстреливают. Добре, ще питання у мене до Миколая. Ось ви ж, як і Ігор, як я розумію, такий твердий анархіст. Певно, ведаєте эту історію. Я у юнацтві читав успоміни князя Кропоткіна, одного з засновальників анархістського руху, про те, як він утек з Санкт-Петербурзької турми. З білоруської турми. Чому утечи? І увогуле, було таке, кстати, жадання. Такі вопрос, ведаеце, ён на грані балансуе, бо не будем забываць, што нават за намаганні да ўцёкаў дабаўляецца зэкам да 3 гадоў. Але калі шчыра, нават калі бы у мяне было такое вельмі вялікае жаданне, я б ніколі не сказаў бы аб гэтым услух нават лепшаму сябру, не тое, што у прямым эфіры ці ў размове з кімсьці. То бок, ну что там такая жахлівая атмасфера ў беларускіх турмах, што нават прадумаць пра гэта Я ведаю выпадкі, калі чалавека адпраўлялі ў крытую на 3 гады толькі за размову напаўжартлівую аб пабеге, аб уцёках. А вы тут мне такое пытанне задаеце. Ну вы ж ужо не там, а тут. Ведаеце, гэта ўсё, як сказаў Ігор правильно, вельмі шаткае становішча. Уже, еще. Але яшчэ асцерагаецеся. Так, тады патлумачце, калі ласка, вось вы ж выйшлі на волю ўжо пасля таго, як адбылі абвінавачанне ў тых дзеяннях хуліганскіх адносна афіцыйных будынкаў, за якія вас пасадзілі на 4,5 гады, і потым вам дадалі яшчэ год за фактычна там дысцыплінарныя нейкія парушэнні. Я вот глядзеў, аказваецца, такі артыкул у крымінальным кодексе, які дазваляе людзям даваць дадатковы тэрмін, ён застаўся толькі ў Беларусі. Навошта ён тут, що, можа, его просто забыліся выключыць з крымінальнага кодексу, ці это нейкая мэта? Гэта абсалютна целенапраўная, сістэматычная праца такая, частка якой адлюстроўваецца і ў крымінальным кодексе. Гэты артыкул, ён павінен для таго... Нагадайце, які нумар яго? 411. Правильно. Які ён патрэбен для таго, каб утрымліваць у жаху, у страхе зэкаў усіх. Перш за ўсё тых, хто намагаецца неяк змагацца за свае правы ці канфліктуе з адміністрацыяй. А другасная роль таксама утрымліваць у страху ўсіх астатніх, то бок ён, я вам скажу, вельмі добра дзейнічае ў гэтым напраўленні, ён вельмі эфектыўны. Што калі чалавек, напрыклад, нічога не баіцца, ні ШИЗА, ні ПКТ, ні нейкіх здзекаў адміністрацыі, і вось ён ідзе на пралом у адстойванні сваіх праў. Гэта то артыкул 411 вельмі многіх такіх, так бы, груба кажучы, абламаў, спыніў на іх барацьбе, бо ён сваю ролю выконвае вельмі добра. Ён павінен для таго, каб неабходны для таго, каб утрымліваць масы асуджаных ад барацьбы за свае правы. Ну вось вы ж пачалі змаганне з гэтым артыкулам. Я чытаў на вясне ваш ліст, дасланы з турмы, дзе вы пішаце пра гэты артыкул, пра то, як ён ужываецца супраць вязняў. Навошта гэтае змаганне? Вы ж разумелі, што это выніку не дасць. І ўвогуле, чаму, напрыклад, патрабуюць зашпіліць гузік, зашпіліў. Патрабуюць не спаць, у дзень не класціся на ложак, не класціся. Чаму вы все ж таки змагаліся, неяк супрацьстаялі, навошта? Адкажу спачатку на першую частку пытання. Конечно, я не пытаў ніякіх ілюзій, што вось я напісаў гэты ліст і назаўтра артыкул адменяць. Конечно, нет. Але я прытрымліваюсь той думкі, што капля камень тошыць, то бишь дзесьці я напісаў, дзесьці яшчэ бо вось вясна падтрымала, напісала нейкі запыт на гэты конт.
дзесьці яшчэ нехта падняў гэтую праблему, і можа не сёння, через год 5, 10, 20 гэта дасць свой плён, гэта спрычыніцца да адмены артыкула. Гэта першае. Другое, наконт таго, што заспіліў Гузіка. Ведаеце, гэты артыкул пабудаваны на несаблюдзенні правіл унутранага распарадку, так званую ПУР. Вось. А гэтыя правілы, у сваю чаргу, яны напісаны такім чынам, што ў любы момант любога зэка на яго можна составіць акт аб парушэнні. Гэты акт аўтаматычна вядзе да дысцыплінарнага спагнання. Вось. І калі пачаць выконваць гэтыя ўсе патрабаванні, іх выканаць усе немагчыма. І нават калі ты выканаеш іх усе, ўсё роўно застанецца нешта, каб напісаць на цябе акт. Або элементарна можна зрабіць правакацыю. Усё роўно прычэпяцца і захочуць пасадзіць. Можна зрабіць правакацыю. Нават калі ўсё засцёгнута, ўсё добра, можна зрабіць правакацыю. Вось жывы прыклад. Напрыклад, наглядчык ці хтосьці з афіцэрам бярэ, зневажае зэка, абзывае нейкім словом. Канешне, зэк не змаўчыць у адвет, адкажа ў адвет. Всё, вось вам, калі ласка, падстава для спагнання. Або нават я ведаю такі выпадак, ён вельмі красамоўны, што калі быў чалавек, якога на зонаўскім жаргоне сказалі адстраліць, то бок адправіць у штрафны ізалятар, дабавіць яму тэрміна. Вось уявіце сабе сітуацыю. 8 чалавек спіць там на полу ў штрафным ізалятары, а адзін ходзіць. Адкрываюцца дзверы, яго пытае афіцэр: а чаго ты не спіш? Бо ўсе ж гэта, канешне, забаронена. Ён кажа: я не сплю, таму што я не парушаю. Он кажа, а афіцэр яму кажа: ну тады папера на цябе, папера, а астатнія 8 чалавек спяць і нічога. Вось вам прыклад. То бок вось такім чынам і вы атрымлівалі дадатковыя спагнанні, у выніку атрымалі яшчэ год. І Ігора, я ведаю, некалькі разоў цягам гэтых апошніх гадоў у карцеры рэгулярна замяшалі, прычым некалі супадала з днямі народзіны сваякоў. Ігор, да вас такое пытанне, вось таксама яно сугучнае вашай кнігі «Еду ў Магадан». На вашу думку, ўсё ж, ці адышла Беларусь ад Магадану? Ці мы набліжаемся да нейкага іншага Магадану? І што трэба рабіць, каб мы ад этого Магадану адчапіліся назаўжды? Где-то с конца 2000-х, может, ближе к году 2010-му, хотя еще раньше, началось постепенное ухудшение ситуации. Зэки, которые сидели, скажем, в 2008 году, сейчас утверждают, что стало хуже. По эти тысячи мелочей, которые составляют ежедневный быт, именно в них пытаются использовать их, чтобы надавить на человека, чтобы еще забрать эти остатки каких-то прав, которые еще есть. И когда говоришь про что-то одно, например, про ту же пуговицу на робе, то это звучит незначительно. Но когда таких вещей 100, из которого соткан весь день арестанта, то как это по-другому называть? Я про агульную ситуацию в Украине. Яна наближается до, умовно кажучи, 37-го году. Ці яна все ж таки недзе дрейфуе, і пакуль ще не ясная ситуация. На вашу думку, пасля того, як вы побыли там и убачили, что там отбывается? Есть прекрасная книга Анатолия Рыбакова «Дети Арбата». В ней описана система установления сталинизма. Так вот, читая эту книгу, невольно проводишь ассоциации с происходящим сейчас в стране. 1937 год начался не в 1937 году, он начался гораздо раньше. И с каждым годом сталинизма добавлялось постепенно все новые и новые, более жестокие средства, более жестокие приговоры, более формальные поводы. Сейчас, открывая газеты, мы уже интуитивно ищем новость, кого же посадили, кто еще. Такое чувство, что отрабатываются в буквальном смысле слова целые сектора общественной жизни.
то там, то этом. Вот сейчас даже IT занялись. Вот вы кажете, открываючи газеты, это довольно дзіўна, хутчэй для людзей, якія прыйшлі з турмаў, но але это так. Я ведаю, што вот і Мікалай Дзядок, ён у курсе тых падзеяў, якія адбываліся на Ўкраіне. Вы сачылі за імі, так? Так. Ваша меркаванне пра Майдан і пра тое, ці магчымы Майдан у Беларусі? Ну, тут уже трошки развернуто адкажу. Маё меркаванне пра Майдан. У тым, што, канешне, безумоўна, гэта была народная рэвалюцыя, гэта быў усплеск свядомасці народа, які быў вызваны жахлівай сацыяльнай несправядлівасцю і палітычнымі рэпрэсіямі Януковіча. Але ж, як гэта часта бывае з народнымі рэвалюцыямі, народнымі пратэстамі, якія былі пабудаваны на самакіраванне першапачаткова, ён быў пераведзены палітыкамі ў больш інстытуцыянальнае русло, скажем так, рэчышча, і ён трансфармаваўся ў крэдыт даверу да палітыкаў, замест таго, каб ісці ў бок большага расшырення дэмакратыі і праў народа суверэнных. Ну, вы зараз загаварылі не як былы зэка, як будучы палітолог. Тым не менш, у Беларусі магчыма такая сітуацыя? Магчыма ўсё, я лічу так. Але калі ўжо казаць аб прагнозах, то маё меркаванне, што то, што адбудзецца ў Беларусі, а я спадзяюся на тое, што ў Беларусі адбудзецца масавы пратэст з пазітыўнымі вынікамі. Тое, што ў нас адбудзецца, яно не будзе, безумоўна, калькай нейкай з Майдана, бо ўсё ж такі не трохі іншы менталітэт у украінцаў, іншае геапалітычнае ў нас становішча і гэтак далей. Гэта будзе ў нас нешта сваё з беларускім каларытам. А калі вось зараз, калі вы пойдзеце сярод людзей размаўляць на эту тэму, вы, можа, пакуль не ведаеце, вы знойдзеце, што, аказваецца, вас, ну, тых, хто падтрымлівае Майдан, падтрымліваюць адзінкі, а все астатнія беларусы кажуць, не дай Бог, будзе тое, што на Ўкраіне. Ведаеце, быў такі вельмі добры аўтар у пачатку 20-го стагоддзя Іваноў Разумнік. І вось ён сказаў фразу, якую я надоўга запомніў. Ідэі перамагаюць не колькасцю сваіх староннікаў, а калі атрымліваюць праверку агнём. Вось я падпішусь пад гэтым выказваннем. Будзе Майдан ці не, гэта залежыць не ад таго, колькі людзей зараз вось на вуліцы адкажуць вам, да, Майдан гэта крута, а ад таго, як павядуць сябе рэвалюцыянеры, як павядуць сябе здаровыя палітычныя сацыяльныя сілы менавіта ў гэты момент, калі пачне, скажем так, гарэць гэты агонь. Вось, і сёння так, завтра можа быць інакш. Хто чакаў Майдана на Ўкраіне? Ніхто. Многія палітолагі прадказвалі, што вось-вось пару дзён яны разойдуцца і нічога не будзе. Хто чакаў арабскую вясну? Ніхто і не чакаў, толькі потым гэтыя смешныя, скажем так, нікчымныя палітолагі сталі ўжо казаць, а вось гэта ж было з-за таго, што там амерыканцы праплацілі ці яшчэ нешта падобнае. Ну, гэта асабліва. Ігор, вы ківаеце, вы можете что-то дадаць прынцыпова іншае? Я киваю, потому что согласен с мнением Николая. Вот. Я хотел бы сказать насчет менталитета. Дело в том, что менталитет у народов разный. У одного народа менталитет такой, что даже незначительное ухудшение его положения или какое-то громкое нарушение прав человека, даже единичный случай, вызывает лавину. Вот. В частности, это было в Греции в 2008 году, когда полиция убила подростка-анархиста. Ну, белорусы не такие, так? Вот. Да, белорусы не такие. Я не знаю, откуда берется мнение, что там белорусы очень гордые, честные. Это не соответствует действительности. У нас тюрьма – модель свободы. Свобода – копия тюрьмы. Вот. Смотря на настроение зэков, я не вижу никакого отличия с настроениями в обществе. То есть примерно те же соотношения. Вот. И я примерно себе представляю, сколько людей готовы действительно идти на принцип, сколько процентов готовы поддержать тех, кто на принцип пойдет. Вот. Но также хочу добавить, что дело не в количестве. 10% активного меньшинства способны свернуть горы. Для Беларуси это несколько сотен тысяч человек.
Добре. Дякую вам за ваше міркування. І за те, що прийшли у студію. Я ще раз віншуємо вас з визволенням. І Спасибо. дай Бог, каб вам туди больше не трапляць. Дякую вам за то, что вы причинились до этого вызволения. Вам и всем незалежным журналистам. И Добре. в качестве послесловия хотел бы добавить, что о борьбе и результате. Бороться надо не ради результата, а ради того, чтобы честно смотреть на свое отражение в зеркале. Тогда и будет результат. Ну, ви продемонстрували це у турмі, так. Добре, дякую ще раз. До побачення. До свидания.